Жылыя дамы і кватэры, лазні і гаспадарчыя пабудовы. За некалькі дзён студзеня на Віцебшчыне адбыліся 19 пажараў. Гэта удвая перавышае мінулагоднюю статыстыку. У агні загінулі 2 чалавекі. У Докшыцкім раёне гаспадар дома, у Полацку пенсіянерка. Асноўнымі прычынамі ўзгаранняў застаюцца неасцярожнае абыходжанне з агнём, парушэнне правілаў эксплуатацыі пячнога ацяплення і выкарыстання электрабытавых прыбораў. Чтобы обезопасить себя и своих близких, следует привести в исправное состояние печи и проводку в своих домах и постройках, а также отказаться от привычки курить дома. В целях личной безопасности спасатели рекомендуют установить в жилых комнатах своих квартир и домов автономные пожарные извещатели. Не допускайте нарушения правил пожарной безопасности. Берегите себя и своих близких, а в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. Ратаўнікі працягваюць маштабную прафілактычную работу, нагадваюць жыхарам паўночнага рэгіёна асноўныя правілы бяспекі, тлумачаць перавагі ўстаноўкі аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў.